Пакистан зацікаўлены ў супрацоўніцтве з Брэсцкай вобласцю. З мэтай вывучэння перспектыўных накірункаў далейшага партнёрства дэлегацыя правінцыі Пінджаб Ісламскай рэспублікі з візітам наведала Баранавічы. На сустрэчы ў Баранавічах дэлегацыя з Пакістана і прадстаўнікі прамысловасці Брэшчыны, у ліку якіх прадпрыемствы канцэрна «Брэстмяса», «Малпрам», «Дынама», «Програм», «Брэст», «Баранавіцкія малочны камбінат» і «Вытворчае баваўняна аб'яднання» абмеркавалі агульныя перспектывы супрацоўніцтва. Па словах членаў дэлегацыі, Пакістан асабліва зацікаўлены ў супрацоўніцтве з Брэсцкай вобласцю. Асноўная місія прыезду ў тым, каб знайсці ўзаемныя інтарэсы, па якіх у далейшым змогуць працаваць Брэшчына і правінцыя Пінджаб. Дарэчы, Пакістан плануе прывесці свае прыватныя прадпрыемствы ў Беларусь у якасці інвестараў. Акрамя таго, пакістанскіх партнёраў прываблівае абмен вопытам і магчымасць навучання кадраў у Беларусі. Мы вельмі задаволены. Нам далі поўную вычарпальную інфармацыю па прадпрыемствах прамысловасці Брэсцкай вобласці, аб гандлі і аб свабодных эканамічных зонах. Мы спадзяемся, што ўсе гэтыя ініцыятывы будуць абмеркаваны падчас візіту прэзідэнта ў Пакістан. Для дэлегацыі таксама была арганізавана экскурсія па прадпрыемствах горада.